Добры вечар, шаноўнае спадарства, з вамі Яраслаў Сцешык. Распачынаем агляд галоўных навінаў гэтай суботы. Мінздароўя паказвае малыя лічбы захворвання каронавірусам. Аднаразовыя касцюмы, ўсё астальное, как бы, ну, они, естественно, как, наверное, во всей Беларуси используются по много раз. А шпиталі забітыя хворымі на пнеўманію. Мрут людзі, как паравоз. За неделю это 5 человек в палате. Да и семьями. Здесь друг сам умер, сын умер. Арышт скончился, саджают изноу. Подбежали два ОМОНовца в гражданской форме. Они сразу разбили нам мне стекло в автомобиле. Репрессии перед президентскими выборами. Что рабіць, калі згарэла путёўка? Потребителям могут вернуть свои денежные средства. Да, не сегодня. Галоўнай навіной застаецца пандэмія коронавіруса ў Беларусі. І становішча цяжкае. У шпіталях не стае месцаў для пацыентаў і аднаразовых ахоўных касцюмаў для лекараў. Але падначаленыя міністра аховы здароўя Уладзіміра Караніка працягваюць казаць, што на дзень каронавірусам заражаецца не больш за 1000 чалавек, а памірае не больш за 4-5. Агулам афіцыйна ў Беларусі ад ковіда памерлі толькі 160 чалавек. Анастасія Русецкая. Для зараженных коронавирусом у Марыногорской больницы выделили 5-поверховый корпус. Однак месцаў не стае. Пациента укладуть нават у ординаторской, кажа медык этой установы. Четвертый этаж, насколько вот я знаю, я раньше на четвертом работала. То есть там идут у нас, которые контактировали. Пятый и третий идут у нас, которые уже выявлены. А второй у нас идет чистая зона. Ну, на каждом этаже, то есть 40 и больше человек. Паводле працаўнікоў бальніцы, уначы прыёмны пакой быў перапоўнены. У рэанімацыі тым часам каля 7-8 чалавек. Ахоўныя сродкі для барацьбы з каронавірусам медыкі маюць, але... Аднаразовыя касцюмы, ўсё астальное, как бы, ну, они, естественно, как, наверное, во всей Беларусі используются по много раз. Вот. А так, в принципе, ну, перчатки, всё это, очки, маски, всё это как бы есть. Засцерагаюць сябе маскамі ды пальчаткамі і тыя, хто прыносіць у шпіталь перадачы сваім блізкім. У мяне тут лежит отец, он сам з Рузінска, а я жыву ў Мінскі. І, получаецца, мае сейчас на карантине, а я как не контактировал с ними, так я имею право ему возить туалетные принадлежности и все такое. Я сам болею коронавирусом. Просто передачу надо передать. Ну а что тут говорить? Ну, мрут люди, как паровоз. За неделю это 5 человек в палате. Да и семьями. Здесь друг сам умер, сын умер. Жена на почве этого и двинулась на лаву. У Менску коронавірусам заразіліся трое студэнтаў аграрнага універсітэту. Гэтую інфармацыю парталу «Онлайнер» пацвердзіў прарэктар Уладзімір Пазнякоў. Цяпер з інтэрнату нумар 1 аграрнага універсітэту высяляюць жыхароў другога паверху. Я не знаю, почему только второй. Вот я спрашивал, мне сказали, третий, четвертый, остальные этажи выселять не будут пока что. Переселять, в смысле. Пока только второй. Выселенных перевозить у 9-й интернат, что у Бараулянах, да у 7-й, кажут студенты. А вот причину пертурбации опытанные нами не ведают. Я не понимаю, почему нас выселили. Это, наверное, из-за коронавируса. Второй этаж, да, но я на третьем, четвертом. Сейчас нас тоже должны переселить. Ну, как говорят, сказали, переселят и все. Куда, что, когда. То есть без понятия. Паводле афіцыйных звестак, каронавірусам у Беларусі інфікаваныя больш за 28,5 тысяч чалавек. Пры гэтым Міністэрства аховы здароўя рапартуе, у краіне зроблена 335 тысяч тэстаў. Лабараторій не хватает, устранён вірус, мазок делают 7 дней. О чём тут гаварыць? Даже он, если сделать себе анализ в поликлинике, даже платно. А тестов нету, только даже медикам не хватает, не говоря уже обычным народам.
Афіцыйныя лічбы тэставанняў на каронавірус ставяць пад сумнеў дакументы, апублікаваныя ў тэлеграм-канале «Нехта». Згодна з загадам міністра аховы здароўя, сумарная магутнасць лабараторыяў паводле стану на панядзелак 8320 тэстаў за сотні. Паводле ж афіцыйных звестак, гэтая лічба за апошні дзень больш за 13 тысячаў. Як колькасць тэстаў можа перавышаць магчымасці медычнай сістэмы Беларусі, пытанне пакуль без адказу. Датэлефанавацца да прэс-сакратара Міністэрства аховы здароўя па каментар цягам дня нам не ўдалося. Анастасія Русецкая, Белсат. Не паспеў выйсці на свабоду, міліцыянты зноўку вядуць у камеру. Такі спосаб ціску спазналі на сабе апошнімі днямі журналісты, праваабаронцы ды грамадскія актывісты. Сёння ў ізалятары пакінулі слуцкага блогера Уладзіміра Няронскага. Пасля сканчэння арышту проста высунулі новае адміністратыўнае абвінавачанне. У берасці затрымалі праціўніка акумулятарнага заводу Паўла Кінчака. А вось наваполацкі актывіст Андрэй Зуеў змог вярнуцца дадому. Але і тут міліцыянты пастараліся. Юлія Лабанова працягне. Вызваленне Андрэя Зуева родныя паплечнікі чакалі амаль увесь дзень. Аднак увечары міліцыя паведаміла, актывіста выпусцілі праз іншы выхад. Наверное, милиция видела, что камера, что будут интервью брать. Скорее всего, что побоялись очередного высказывания, очередной правды услышать. Сустрэлі Зуева ўжо каля дома. Міліцыя даставіла яго сюды машынай. Тут жа, ля пад'езду, 8 траўня яго затрымалі ды прывезлі ў раённы аддзел міліцыі. Адкуль? Наўпрост у наваполацкі цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў. Не там онлайн судзілі, они не вывазілі ні в суд, нікуда. То есть прыйшлі в кабінет, апрасілі, дапрасілі, і все. Пакаранне з-за ўдзелу нібыта не санкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Разам з іншымі паплечнікамі ён выказаў салідарнасць з затрыманым напярэдадні папулярным блогерам і крытыкам улады Сергеем Ціхановскім, не спыняе актывіста. Мужчына ўзначаліў ініцыятыўную групу кандыдата пратэсту Юрыя Касача на прэзідэнцкіх выбарах. Надо, чтобы люди действительно не боялись, выходили и говорили то, что они думают. Невзирая на штрафы, невзирая на сутки, не надо бояться, надо выходить и говорить. Поэтому всех не посадят, конечно. Сёння ж з ізалятару часовага ўтрымання Пугавіцкага раёну пасля 10 суднёў арышту мелі выпусціць блогера Уладзіміра Няронскага. Ён таксама браў удзел у акцыі падтрымання Ціхановскага ў Магілёве. Вызвалення не адбылося. Официальный представитель властей от милиции сказал, что в процессе отсидки Владимир был еще, значит, осужден и присужден 5 суток ареста дополнительно за сопротивление, якобы за сопротивление при задержаниях. Затрыманне ж прыхільнікаў Ціхановскага брутально проводил АМАП. Подбежали 2 ОМОНовца в гражданской форме, не представившись, не попросив открыть дверь, ничего, они сразу разбили мне стекло в автомобиле. Тиск супраць актыўных прыхільнікаў блогера Сергея Ціхановскага і праціўнікаў акумулятарнага завода ў Берасці распачаўся сёлета на пачатку траўня. Паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна», больш за паўсотні чалавек пакаралі арыштамі ад 2 да 25 сотняў. Каля 20 асобаў атрымалі штрафы. Яшчэ прыкладна на 120 чалавек міліцыя склала пратаколы. Юлія Лабанова, Белсат. Ваенныя злачынствы і злачынствы супраць чалавецтва не маюць тэрміну даўніны. Рана ці позна пасля культу асобы і адчування сябе звыш чалавекам прыходзіць справядлівы суд. Праз 26 гадоў уцёкаў і хованак у Францыі злавілі аднаго з галоўных спонсараў генацыду ў Руандзе. Яго абвінавачваюць у стварэнні фармаванняў, якія масава забівалі народ тутсі ў 94 годзе. Фелісьен Кабуга быў затрыманы сёння раніцай у ваколіцах Парыжу, дзе ён жыў пад чужым імем. Ордэр на арышт выдаў міжнародны трыбунал у справе Руанды. Мультымільянер Фелісьен Кабуга быў адным з заснавальнікаў радыё «Тысячы ўзгоркаў», станцыі, якая мэтанакіравана распальвала міжнацыянальную ненавісць і наўпрост заклікала народ хуту да масавага забойства тутсі. Таксама Кабуга імпартаваў у Руанду большасць з паўмільёна мачэтэ – асноўнай зброі генацыду. У 94 годзе ў выніку дзейнасці фінансаваных Кабугам фармаванняў у Руандзе загінула ад паўмільёна да мільёна чалавек.
А мы вяртаемся да тэмы коронавіруса. Праз пандэмію гэтым летам можна будзе забыцца на марскія курорты, а частка турыстаў можа застацца і без замежных тураў, і без ужо заплачаных грошай. Алена Дубовік. 300 тысяч беларусаў загадзя запланавалі адпачынак да пачатку пандэміі. Грошы за ранняе браняванне меліся вярнуць на працягу 14 дзён пасля змарнаванага выезду, але на справе сітуацыя выглядае інакш. Мянчанка Наталя на раннім браняванні купіла сыну тур на ліпені-жнівень у летні лагер у Балгарыі. Возврат денег мне не предлагают. Предлагают ехаць аддыхаць в июні месяцы на 12 дней за 700 рублей на Вілейскае водохранилище. Межы Балгарыі закрытыя, але калі б адкрыліся, адпачынак ва ўмовах пандэміі Наталя лічыць небяспечным. Рыскі в том, што если кто-то заболеет, то есть будет проблематично вывести ребенка на то же самое лечение в Беларусь. Наталя працягвае перамовы з турфірмай і спадзяецца прыйсці да кампрамісу. Але вярнуць грошы адразу ўсім турыстам, якія скарысталіся ранняй замовай паездак, турфірмы папросту не могуць. Агульная сума доўгу каля 400 мільёнаў рублёў. Праблема в том, што деньги уже на данный момент после оплаты туроператору, они уже находятся, так скажем, в международном полёте. Да, если это был Египет, то значит, деньги уже где-то на египетском счету. Для процедуры возврата требуется достаточно большое количество времени, чтобы даже банально списаться со всеми вот этими звеньями. Варыянтам для турыста, які ўсё роўна мае намер адпачыць пасля паляпшэння эпідэміялагічнай абстаноўкі, можа стаць захаванне грошай на дэпазіце туроператара. Это замечательная возможность, чтобы турист рано или поздно все-таки воспользовался этим отдыхом. Депозит, он позволяет эти деньги сэкономить и оставить нетронутым вот в той валюте, в которую он их заплатил. Яшчэ адна праблема, з якой сутыкнуліся турысты – візы, тэрмін дзеяння якіх скончыўся падчас пандэміі. У Александры цяпер нядзейная віза ў ЗША. З-за закрытых межаў яна страціла магчымасць адпачынку і цяпер вымушаная адкрываць новую візу. Помимо того, что ты теряешь как бы 160 долларов, то тебе нужно еще, получается, записаться. Там всегда очень сложная запись. И я считаю, что поскольку мы живем в 21 веке, все компьютеризировано, что все визы должны пролонгировать на период пандемии. С середины соковика турфирмы не мают выручки. Некоторые подают документы на ликвидацию. У соковику ураду накировали пропановы, як можно уратовать галину. Пропановывается дозволить турфирмам откласти выплаты туристам до конца года, увести податковые каникулы, на год падоўжыць выдадзеныя замежнікам беларускія візы. У выпадку прыняцця такога дакументу потребителям могут вернуть свои денежные средства, да, не сегодня, но со срочкой какого-то определенного времени. Мы сохраним ключевые кадры отрасли, сохраним всю свою отрасль и сможем переориентироваться на внутренний и въездной туризм. Ад тэрміноўку выканання абавязкаў перад турыстамі ўжо атрымалі туроператары Грэцыі, Францыі, Турцыі, Балгарыі. Беларускай тургаліне застаецца чакаць рашэння ўраду. А турыстам варта прыгледзіцца да ўнутранага турызму. Ва ўмовах пандэміі каранавіруса верагодна, што летні адпачынак у большасці беларусаў пройдзе ў межах роднай краіны вельмі высокая. Алена Дубовік, Белсат. Амаль па ўсім свеце каранавірус стаў прычынай каранціну ў школах. Дзеці перайшлі на дыстанцыйную вучобу, хоць гэта не паўсюль магчыма тэхнічна. Напрыклад, у расійскім Іркутску дзецям не хапае самых простых камп'ютараў. Мясцовы інжынер вырашыў дапамагчы школьнікам, як распавядзе Кірыл Смяглікаў. Камп'ютар мы вот сабралі адзін пачти, сейчас пратэстируем все, і завтра утром мы можам к вам падвести. 53-гадовый инженер-энтузиаст Александр Бураулёв у своей стиплой иркутской майстерни разом с внуком Кирылом собрали уже больше за десяток компьютеров для дистанционного навучання школьников. У первую чергу вырашили допомагать шматдетным и бедным семьям. Потому что у нас в частных секторах обычно такие живут, и их очень много. Я вот просто посмотрел по регионам, по школам, и дети действительно нуждаются. Старые запчастки покуль атрымовываются знайсти праз знаёмых ды телефануючы у розной организации. Однак майстерню, якая нагадывает теплицу, Александр хоча змянить. Мы бы просто думали, чтобы через нашу искусскую администрацию решить вопрос с помещением. Так можно было бы открыть какой-то кружок, как вот есть радиотехника, робототехника, и вот ребятишек привлечь, чтобы они занимались этой техникой. Вучиться дистанционно, не маючи отповедных махчимостей, сапраўды складана. Нам отправляли на неделю задание, мы делали все по телефону. Делали, фотали и отправляли обратно учителю.
Так вот вучились. Такого комп'ютера, падлучанага да сеціва, пакуль дастаткова для навучання малодшых школьнікаў. Аднак у старэйшых класах спатрэбіцца нашмат мацнейшы. Калі атрымаць кансультацыю прыкладам ад такога аматара, як Александр, то уласнаручна можна сабраць добры стацыянарны комп'ютер коштам прыкладна да $500. Таксама давядзецца падлучыць яго да хуткага інтэрнэту, каб напоўніцу карыстацца гэткімі праграмамі, як Zoom ці Skype, якія набылі папулярнасць у школьнікаў і студэнтаў падчас каранціну. Толькі ці знойдуцца грошы на такую, сапраўды, неабходную падтрымку школьнікам з расейскай глыбінкі, пакуль пытанне хутчэй рытарычнае. Будзе асваіць камп'ютар. Спасибо. Кірыл Смеглікаў, Белсат.